Гэты верш прысвечаны вёсачцы, дзе прайшло маё дзяцінства, і школе, у якой я вучылася. Ёсць на Палессі вёсачка адна, завецца мілагучна Азяраны. Там лес навокал, неба там без дна. Там некалі я ўставала рана і бегла ў школу, веды каб набыць. Цяпер яна ўзведзеная з цэглы, а ў памяці драўляная стаіць. І там жыве дзяцінства позірк светлы. Там всё было ці белым, ці бы сажа. Там поўнілася шчырасцю душа. Настаўніца па-беларускай кажа: не ціха вы, а ша, рабяты, ша. І трапяткое гэтае цяпло дагэтуль у душы гучыць напевам. У яе інтэлігентнасці было не менш, чым у англійскай каралевы. Вучыла, як падняць на полі лён, ды як звязаць да снопу перавясла. І ўсё давала вельмі добры плён, тады ўсё здавалася нам ясным. Пяюць прыгожа птушкі ў школьным садзе. Дагэтуль добра памятаю я, што ў першым перад націскам у складзе её ператвараюцца ў я. Мы працу і гісторыю любілі, настаўнікі былі франтавікі. Кіянкі ў майстэрні мы рабілі, з азартам закалочвалі цвікі. Чамусьці не вучылі нас, дзяўчынак, шыць, плесці, гатаваць духмяных страў. Затое зараз добры адпачынак я маю без жаночых гэтых спраў. Жартую я. Нібыта з небыцця тут галасы. Мне не забыць ніводзін. Яны вучылі мудрасці жыцця, адказнасці ўчынкаў і паводзін. Да выхаду са школьнага двара драўляны тратуар. Па ім ступаю, бывайце, успаміны, мне пара. Драўляную калітку зачыняю, і школа зноў цагляная стаіць. Мая у снах мне зноўку будзе сніцца, душу каб прастатою напаіць, нібы вадой з палескае крыніцы. Зноў буду адчуваць у гэтых снах салодкі пах півоняў і суніц. І ганарыцца, што была, аднак, я тут сярод найлепшых вучаніц. І адчуваць, што звязана навек я з гэтым месцам, сэрцу дарагім. Бо мець павінен кожны чалавек такі куток у сэрцы, у сваім.